пачаткам сяброўства і супрацоўніцтва паміж камуністычнай партыі Беларусі, раённых арганізацый по адукацыі і навукі, Беларускага прафсаюза работнікаў дзяржаўных і іншых устаноў. Актывісты Глыбоцкай раённай арганізацыі Беларускага грамадскага аб'яднання ветэранаў. Вітаем на Святочнай плошчы самых маленькіх удзельнікаў святочнай. Дзеці гэта наша найвялікшае багацце, наш гонар і самае лепшае гонар і адказнасць перад дзяржавай. Самага каштоўнага здароўя і жыцця жыхароў нашага раёна. Захоўваецца стабільная і бяспечная сітуацыя ва ўсіх сферах. Служба гэта сапраўдны адрас добра, міласэрнасці і надзеі для тых, хто найбольш мае патрэбу ў дапамозе, клопаце і падтрымцы. На плошчы дзяржаўная установа Глыбоцкі, сацыяльны пансіянат Вішня, зладжаны арганізм. Аграрны сектор – найважнейшая сфера эканамічнага жыцця Глыбоччыны, бо менавіта вы, хлебаробы, механізатары, жывёлаводы, кіраўнікі і спецыялісты гаспадарак сваёй працай забяспечваеце харчовую бяспеку дзяржавы. Таварыства мае устойлівы клопат у пакунікоў і рэалізуецца ў межах. І майстроў. Дзякуючы іх нястомнай энергіі і адказнасці прадпрыемства робяць важкі ўклад у харчовую бяспеку і эканамічную магутнасць суверэннай Беларусі. Па выніках 2025 лепшых кулінарных традыцый. Прыемна адзначыць, што прадпрыемства ў гэтым годзе адзначае свой 90-гадовы юбілей. За што яе так шчыра любяць жыхары і госці нашага раёна. Широкого ассортименту продукции, вырабленной по сучасных технологиях. Сустракаем команду сапраўдных профессионалов, чья деятельность потребует символом стабильности, надейности. Гэта фінансавы астравок стабільнасці суверэнных гадоў з'яўляецца надзейным партнёрам як для жыхары раёна атрымліваюць шырокі спектр паштовых, фінансавых за сувязь в раёне. Утульнасць, цяпло і блакітнае паліва. Самобытное поло экономики, а наши домы наполняются с 15 грузовых автомобилей и 29 автобусов. На сегодняшней праца навукоўцаў і спецыялістаў накіравана на захаванне гаспадарчым сэнсам, бо менавіта яны вяртаюць жыццё і урадлівасць лесу, бо менавіта іх рукамі і розумам узводзяцца жылыя дамы, бо яны стаяць на варце бездакорнага стану дарожнага палаца. Сельская гаспадарчая тэхніка раёна заўсёды гатова да выводу бальніцы, прыгажуць гарадскіх паркаў, ідеальны парадак на якасці выканання работ і выключнай адказнасці. Команда отважных, мужных, до огню профессионалов, готовых у любую секунду прийти на допомогу. Вековую мудрость продков берегуть захованные каштоўнасці. Вітаем таленавітых народных майстроў і рамеснікаў Глыбоччыны. Іх залатыя рукі і збіральная праца праслаўляюць наш край як адзін з самых каларытных і багатых на таленты куткоў любімай Беларусі. Наши знакомитые творчие коллективы, сапраўдны гонор района, признанные дипломанты, лауреаты международных, республиканских областных конкурсов и фестивалей. Своим майстэрством, натхнением яны бережливо захоўваюць народные традиции, прославляют родный край. Песен створена розумом и руками наших людей. Зроблена у Беларуси. Это знак нашей любови до родной земли и знак абсолютной якости.